Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Інфармацыйную прастору Беларусі узарвала навіна пра затрыманне 29 ліпеня пад Мінскам 32 расійскіх баевікоў прыватнай ваеннай кампаніі. Ну яшчэ аднаго затрымалі не пад Мінскам, а крыху далей, такім чынам 33. Яны прыбылі сюды паводле афіцыйнай інфармацыі з мэтай дэстабілізацыі абставін у перыяд выбарчай кампаніі, ні больш, ні менш. Як вядома, знешнія ды і ўнутраныя сілы з даўніх часоў імкнуцца падчас выбарчай кампаніі нешта ў нас тут дэстабілізаваць. Прыкладаў дастаткова, але ці не напаткае і гэтую гучную справу той жа лёс, што і не менш гучная справа Белага легіёна ці джипа, які прарываўся праз украінскую мяжу. Ну, і ўсе прыклады прыводзіць не будзем. Паспрабуем прааналізаваць гэтую сітуацыю з маімі гасцямі. З намі на сувязі грамадскі актывіст і стваральнік Белага легіёна Сергей Бульба, а таксама кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Блог Андрей Паротнікаў. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Калі не супраць, я, можа быць, спачатку да Сергея як да чалавека вайсковага. На ваш погляд, ўсё ж таки вот тое, як падаваліся ўсё эту інфармацыю, прыехалі вайскоўцы, людзі вопытныя, засяліліся спачатку ў гатэль фактычна ў цэнтры Мінска, ну, побач з цэнтрам Мінска, каля метро, IBB, потым пераехалі таксама пад горад у добрую такую, не бедную, скажем так, і не танную санаторый, ввогуле как бы паводзілі сябе так, не хаваліся, і вот сам працэс затрымання, ці падобна на тое, што вось сюды прыехалі людзі ваенныя нешта тут дэстабілізаваць і праводзіць нейкую аперацыю. Вот такія ўражанні, як у чалавека ваеннага. Не, ўражанне, што яны ў штатным рэжыме, як бы так, для іх это перасадачны хаб і не падобна. З другога боку, як бы так, вернемся трошку назад, калі гісторыя з грыбам, калі расейцы арыштавалі на тэрыторыі Беларусі грамадзяніна Украіны, што ў прынцыпе сведчыць, што гэтыя людзі з усходу, яны на нашай тэрыторыі адчуваюць сябе заўсёды вельмі павольна і расслаблена. То бок іх тут нічого не напружвае, нічого не палохае. Так што тут я б не стаў сцвярджаць, што штатна, не штатна. Яны нават не хаваліся, што яны аднолькава прыкладна апранутыя і як бы так дысцыплінаваныя людзі трымаюцца асобнай групай. Яны это не хавалі, так што я не бачу нічога. Андрей, вось зараз Сергей такое слово ужыў, хаб у дачыненні да Беларусі, і сапраўды вельмі шмат учора было рэакцый ад расійскіх тэлеграм-каналаў, якія адныя пісалі пра тое, што да ладна, тут вот хлопцы даўно выкарыстоўваюць Беларусі як хаб для таго, каб пераляцець праз Мінск далей у Афрыку. Потым я бачыў такія ж допісы ў расійскіх тэлеграм-каналах, якія казалі, да, смешна чуць, прычым тут Мінск, навошта тут Мінск, які хаб, вон ваенныя расійскія транспартныя самалёты лётаюць сабе напрамую ў Сірыю, селі ў транспартнік вайсковы і паляцелі куды ім трэба. Ці вот ёсць вера, вот як аналітык, ўсё ж таки вот больш даверу якой інфармацыі? Яны тут былі транзітам, не транзітам, што гэта такое было? Ну, насамрэч тут трэба разумець, што беларускі і расійскі бок яны хутчэй прыхоўваюць нейкую аб'ектыўную інфармацыю, чым дзеляцца ёй. Але мне падаецца, што тую версію, якую высоўвае расійскі бок, яе можна разглядаць як больш верагодную. Іншая справа, што пытанне ідзе не аб хабе, а пытанне ідзе аб тым, што з Менску гэтыя людзі павінны былі наўпростава паляцець у, скажем так, краіну задзейнічання. Іншая справа, што чаму з Менску? І чаму яны знаходзіліся тут 4 дня, чаму яны не прыехалі, напрыклад, да
даты вылета и одразу сели в самолет и полетели. Ну, адносна перасоўвання з расійскай тэрыторыі бортамі расійскай вайсково-транспартнай авіяцыі, гэта актуальна для Сірыі, дзе задзейнічаны тысячы такіх, назовем их, прыватных кантрактараў. Але, напрыклад, для краінаў, дзе памеры задзейнічання выміраюцца дзесяткамі ці некалькімі тузінамі, гнаць вайсково-транспартны самалёт адмыслова, ну, занадта дарагое задаволенне, бо гэта сотні тысяч даляраў просто сам па сабе будзе каштаваць пералёт. Таму я разглядаю іхняе прыбыццё хутчэй як папярэднюю дамову аб тым, што з Менску яны попутным рейсам ці наадварот будуць суправаджаць нейкі груз у краіну прызначэння. То бок яны тут знаходзіліся, на маю думку, па згодзе беларускага боку. Для беларускага боку не было ніякага сакрэту ні факт іх знаходжання, ні мэтаў іх знаходжання. І гэта, дарэчы, тады і тлумачыць, чаму яны тут затрымаліся на некалькі дзён, они улецелі сразу пасля таго, як уехалі ў Беларусь. І, дарэчы, як яны уехалі ў Беларусь, таксама яшчэ ж пытанне не высветленае. Беларускі бок старанна, і расійскі, дарэчы, таксама старанна абыходзіць гэтае пытанне. Сергей, я вярнуся да пытання, якое было і вынесена ў прынцыпе у загаловак анонса нашага сённяшняга эфіра пра падабенства ўсёй гэтай справы да той жа справы Белага легіёна ці да іншых папярэдніх справаў, якія ўзнікалі ледзь не падчас кожнай выбарчай кампаніі, калі з'яўляліся нейкія там тэрарысты, нейкія там баевікі ці яшчэ што-небудзь. Ці можна казаць про тое, што тут справа прыцягнутая за выбарчыя вушы? Так, менавіта так і ёсць. Ёсць такія чуткі, што недзе месяц таму, ну, прыкладна, тое ж самае 4-е ўпраўленне КДБ, якое ў свой час фармавала справу Белага легіёна, зараз яно зноўку як бы так выступіла з ініцыятывай, сабраўшы там усю эту неулічаную зброю. Ну і уласна это, паклаўшы туды ж харугву Белага легіёна, якую мы доўга не маглі зразумець, дзе яна знікла. А яны, аказваецца, яны сцягнулі яе ў нас без пратаколаў, без нічога, от падчас арышта ў 17 годзе. І паехалі з этой ініцыятывай як бы так наверх, што ўсё гатова, ўсё. На што ім зверху сказалі, это ўсё добра, але ж это пакіньце пакуль, нам зараз трэба тыя, хто як бы так топіць за Расію. У прынцыпе, логіка зразумелая. Тое, што Лукашенко зараз, як ён паступае са сваімі канкурэнтамі па выбарах, што ён збіраецца зрабіць далей, это можа ўсё выклікаць як бы так вялікія санкцыі з захаду. І для таго, каб санкцыяў з захаду не было, ім трэба прад'явіць расійскія пашпарты. Што ўсё это, маўляў, рабілася не для захавання Александра Рыгоровича на пасадзе, а менавіта толькі выключна для захавання такой краіны, як Беларусь. Для этого Ангеле Меркель трэба будзе паказаць расійскія пашпарты, што там правакатары і ўсе это былі адтуль. Так што, у маім разуменні, мы бачым зараз толькі частку марлезонскага балету. Пагаворваюць зноўку такія ёсць чуткі, што і Альфа трэніруецца па мішэнях ОМОНа страляць, і зноўку такі пагаворваюць, што ёсць сцэнар сілавога, калі сапраўды некалькі ОМОНаўцаў будзе забіта, што выкліча як бы так з боку міліцыі, ОМОНа жорсткую абсалютна рэакцыю, што яны разгоняць народ з неймавернай жорсткасцю. Але ж мэта адна і тая ж, разумееце? Александр Рыгорович хоча захавацца, ён хоча яшчэ пабыць прэзідэнтам. Пагаворваю зноўку такі, што ён як бы так вывеў капіталы і ўсё ў Катар, менавіта ў Катар. Не разглядае ён Расію як бы як тую краіну, дзе ён хоча схавацца пасля таго, як народ пагоніць. Таму што разумее і па вопыту Януковіча, што адбяруць як ліпку, апошнія маеткі здымуць, даруйце, і потым невядома, што зробяць. Таму ён хоча
Ён зараз разглядае вот толькі такі варыянт. Это жорсткая канфронтацыя з Расіяй і тлумачэнне захаду, што ўсё, што ён жорсткае робіць, это выключна з клопату пра захаванне дзяржавы. Спадар Андрей, вы сказали про такую вось дзіўную рэч, што незразумела да гэтага часу, і пытанне абыходзіцца з усіх бакоў, якім чынам гэтыя расейцы, 32 чалавекі як мінімум, а то можа і 200, про якіх вот таксама ад пачатку ішла размова, апынуліся у Беларусі. Самалёты не лётаюць, цягнікі не ходзяць, машынамі праз лес. Але я вот про іншае. Вот чыста лагічна, калі меркаваць, што гэта сапраўды патрапіла у Беларусь група людзей дасведчаных баевікоў, якія хочуць дэстабілізаваць абстаноўку ў краіне. І іх затрымалі. Па логіцы, што далей мусяць рабіць як сілавыя структуры краіны, так і, можа быць, вайскоўцы, памежнікі. Што ўвогуле варта было рабіць у гэтай сітуацыі і што не робіцца? Ну, давайте так. Гэта так званая ЧВК Вагнера, яна насамрэч не з'яўляецца прыватнай вайсковай кампаніяй, бо дэ юра ў Расіі такой дзейнасці, ну, прынамсі, такая дзейнасць не ўрэгулявана, і такога статусу юрыдычных арганізацый няма. Гэта не прыватная насамрэч, але вайсковая кампанія. Гэта кампанія квазідзяржаўная, якая звязана з чалавекам, даверанай асобай асабіста Владзіміра Пуціна. То бок, гэта, умоўна кажучы, інструмент Кремля для вырашэння пытанняў, якія метадамі, якіх паважаючыя сябе ўрады імкнуцца, ну, прынамсі, публічна не ўжываць. Таму гэта не проста абвінавачванне нейкай прыватнай кампаніі ў падрыхтоўкі тэрактаў, гэта абвінавачванне Расійскай Федэрацыі менавіта як дзяржавы і яе вышэйшых пасадовых службовых асобаў у датычнасці да тэрарыстычнай дзейнасці на тэрыторыі суверэннай саюзнай Расіі дзяржавы. Гэта фактычна акт вайсковай агрэсіі, называючы рэчы сваімі імёнамі. Што трэба рабіць, калі краіна сутыкаецца з вайсковай агрэсіяй? Ну, мабыць, адэкватна рэагаваць, ізаляваць напрамкі, з якіх сыходзіць пагроза. Ну, у нашым выпадку гэта рэзка, прычым вайсковымі сродкамі ўзмацняць ахову ўсходняй мяжы. Гэта рабіць дыпламатычныя дэмаршы. Гэта паведамляць аб тым, што адбываецца нашым патэнцыйным і дзейсным хаўруснікам. Ну, напрыклад, у нас ёсць хаўруснік Таджикістан. Чаму б не паведаміць афіцыйнаму Душанбе, выклікаць, запрасіць амбасадара і прадставіць дакументы аб той дэструктыўнай дзейнасці, якую вядзе Кремль на тэрыторыі Беларусі. Звярнуцца ў ОАН можна, правесці шырокі брыфінг, у прынцыпе, для замежных дыпламатаў, каб паказаць тую фактуру, якую ёсць, і прадставіць тыя дадзеныя. Ну і, канешне, у нас ёсць арганізацыя дамовы аб калектыўнай бяспецы. Можа быць, варта і там гэтае пытанне падняць. А што робіць афіцыйны Менск? Афіцыйны Менск выдае некалькі прапагандысцкіх залпаў і дэ-факта абмяжоўвае свабоду праводзінаў арганізацыі агітацыйных мерапрыемстваў. Пры гэтым так дзіўна, але гэтыя абмежаванні, яны дэ-факта тычацца толькі галоўнага апанента дзейснага кіраўніка дзяржавы Святланы Ціханаўскай. А дзе перасоўванне войскаў на ўсход? Дзе нашыя хаўруснікі? Ну, дзе рэальныя дзеянні, якія трэба прадпрымаць, калі ты сутыкаешся з фактам вайсковай агрэсіі? А я яшчэ раз падкрэсліваю, што ЧВК Вагнер – гэта частка расійскай дзяржавы, прычым якая кантралюецца на вельмі высокім узроўні. Тое, што афіцыйны Менск сябе так паводзіць, сведчыць аб тым, што пагрозы не настолькі значныя, як мінімум. Сергей, да вас тое ж самае пытанне. Што вас здзіўляе ці не здзіўляе у дзеяннях сілавікоў у дадзенай сітуацыі? Пад сілавікамі я маю на ўвазе усе структуры, якія маглі бы быць задзейнічаны у такой вось сітуацыі. Ну, Андрей правильно заўважыў тое, што, нават кажучы, на нарадзе Саўбеза, што учора
не прысутнічаў ні міністр абароны, ні кіраўніцтва генштабу, нікога, як бы так, з гэтага ведомства ўвогуле не было прадстаўлена, толькі камандуючы пагранвойск усё. То бок, разумееце, ўсё это нагадвае сапраўды такі спектакль, што это пастановачна, менавіта пастановачна для таго, каб паказаць, каб была магчымасць, як бы так, запускаць іншыя алгарытмы падчас выбараў. Я просто трошку здзіўлены, чаму яны так заранне трошку пачалі, я не ведаю. Можа, сапраўды ўжо это ЧВК збіралася, як бы так, пакідаць тэрыторыю Беларусі і спяшаліся, ці што? Я тут не маю дастатковай інфармацыі, каб меркаваць. Андрей, але ж ўсё ж таки мы можем разглядаць усе версіі. Наколькі версія, што сапраўды яны былі тут дзеля таго, пра што афіцыйна нам і абвешчана, мы прыгадваем, зараз можна прыгадаць і афганскую сітуацыю, Кабул, калі там колькі там 12 ці 15 чалавек здолелі пераварот зрабіць. Чаму не? То есть ці магчыма ўвогуле адкідаць такі вось варыянт, што сапраўды нешта рыхтавалася? Не варта адкідаць ніякіх варыянтаў, але варта іх градаваць па ступені рэалістычнасці. Калі недзе 15-33 чалавекі ў стане зрынуць дзейсны палітычны рэжым і разваліць цэлую дзяржаву, то, мабыць, гэта дзяржава і гэты рэжым проста не жыццяздольныя. А насамрэч, што магло б сведчыць аб тым, што заявы беларускіх уладаў адпавядаюць рэчаіснасці? Гэта нават не паказанні саміх вагнераўцаў, бо мы разумеем, што з чалавека паказанні можна вынесці. Гэта дакладная інфармацыя аб тым, што і як яны планавалі рабіць, і адкуль, калі гаворка ідзе аб збройных акцыях, яны планавалі ўзяць зброю. Таму што, гледзячы на сюжэт пра іх затрыманне, там нідзе не было бачна, што яны былі ўзброены, што ў іх была нейкая зброя. Калі б там знайшлі нешта ў іхніх валізах, то, безумоўна, мы б гэта зараз пабачылі. Пакуль выглядае так, што прыехалі нейкія людзі нешта падрываць і некага забіваць, але прыехалі яны без зброі, без выбухоўкі, тады, мабыць, ім гэта ўсё павінна былі перадаць тут. А як, адкуль на Беларусі гэта магло б взяцца? Гэта здрада ўнутры сілавога блоку, калі афіцыйная зброя перадаецца баевікам. Альбо гэта складуецца, я так у парадкі брэда, як кажуць, кажу, на тэрыторыі нейкай дыпламатычнай місіі замежнай. Не хапае фактуры для таго, каб упэўнена казаць аб тым, што так, менавіта версія тэрарыстычнай дзейнасці, яна павінна быць на першым плане. Пакуль што выглядае гэта ў якасці палітычнай прапагандысцкай кампаніі, якая прыартачана, відавочна, да фактара ўзрастаючай незадаволенасці насельніцтва кіроўным рэжымам. Вось Андрей сказаў пра тое, што дзе яны возьмуць зброю. Сергей, я прыгадываю про тое, что там, памятаеце, у 2010 годзе, калі мікрааўтобус калоны Некляева спынілі з-за таго, што ён, паводле таго, што было сказана потым по беларускаму тэлебачанню, там была і выбухоўка, і там нейкія там яшчэ зброя, і невядома яшчэ што. Мы памятаем про гараж з таксама нейкімі кулемётамі і гранатамётамі, яшчэ раней, по-моему, у 2006 годзе. Мы памятаем про Белы легіён, у якога там таксама, я уже не кажу нават про аўтаматы Калашнікова, страшную зброю знайшлі схованку с арматурай. Што, не было дзе ўзброіцца? Прыехалі сюды людзі, каб прайсці там мяжу, там все нормально, чыстыя, спакойныя, а тут што яны не знойдуць, дзе знайсці зброю сабе? Слухайце, пры той колькасці навучанняў усіх гэтых сумесных вучэнняў разам з расійскімі вайскоўцамі, якія сюды вагонамі нешта завозяць, то не факт, што замест арматуры яны ў якой-небудзь, напэўна, адлегласці ад Мінска не арганізавалі сабе пару закладак.
Нават такі варыянт я б не стаў выключаць. Это самы такі банальны, прымітыўны. Ну і Андрэй мае рацыю, тое, што цалкам не можна выключаць, скажем так, здраду ўнутры. Мяне заўсёды здзіўляла, як бы так, кадравая палітыка Александра Григоровича, калі чалавек, як бы так, свядомы рускамірац, а ён яго ставілі на пасаду, якая, як бы так, ну, вельмі сур'ёзная, грунтоўная, будзе вызначаць, як бы так, паводзіны сілавой структуры ў нейкай крытычнай сітуацыі. Я чуў, як бы, што ён, як бы так, зыходзіць з асабістай быццам бы адданасці, але ж, ну, мне часам не падаецца, што это так. Часам я ўзгадую ўсё ж такі Януковіча, які ў Украіне, пагаворваюць, у абмен на падтрымку Расіі, здаваў фактычна сілавыя структуры, як бы так, паабяцаў, это як бы частка іхняй была дамоўленасці з Пуціным пад кіраўніцтва прадстаўнікоў, як бы так, Расійскай Федэрацыі. У нашым варыянце, конечно, за 25 гадоў там агентуры столькі, што это просто неймаверна. Я ўзгадываю паводзіны ВКР, ваенная контрразведка. В свой час яны пачалі з выкаранення. Было некалькі хваляў, калі сілавых структур павыкідалі ўсіх нацыянальна свядомых беларусаў, а потым перайшлі проста да тых, хто здольны да самастойнага аналізу і прыняцця рашэння, разумееце? Ну, я вельмі здзіўляўся, калі мяне ж перыядычна мае аднакурснікі, як бы так, мы збіраемся, абмяркоўваем, ну і сярод маіх, ну, зараз багата ўжо гэтых палкоўнікаў, падпалкоўнікаў, якія, як бы, кіруюць нейкімі дробнымі падраздзяленнямі. Так вот, такое ўражанне, ведаеце, што якраз як у кампутары, вот, блачок, які адказвае за аналіз і прыняццё рашэння, ён проста выдраны з кухні. Яны на любое пытанне, якое па-за іхняй кампетэнцыі, яны адказваюць, ну, типа, ты не хвалюйся, там усё парашаюць, усё. Разумееце, это войска, якое прывучана проста выконваць. Калі по лініі муса пайсці, то вот узгадайце, у 96-м, у 2000-м міліцыя, сапраўды, это была частка народу. Мы жылі ў аднолькавых умовах, мы, як бы так, ну, бачылі ўсё наўкола сябе аднолькава. А зараз, на сённяшні дзень, я вам скажу так, што это асобная каста. Сілавікі ў сённяшняй Беларусі — это сапраўды асобная каста, якая, калі раптам Александр Григорович уключыць алгарытм Мадуры ў Венесуэле, это менавіта апусціць жыццёвы ўзровень усяго народа, намаляваць ворага, звонкавага ворага. І, натуральна, яму зараз трэба сілавікоў, як бы так, павязаць кроўю, каб яны не здавалі яго. У Мадуры ж фактычна, глядзіце, таксама ж няма ніякай ні ідэалогіі, нічога надзвычайнай. Просто, трошку больш, чым увесь народ, сілавікі атрымліваюць, яны нават могуць туалетную паперу атрымаць. Вот, бачыце, это, оказывается, можа стаць вялікім, скажем так, узнагародаю ў параўнанні з астатнім грамадствам. Я спадзяюся, што мы не дойдзем до такога, але ж не выключаю. Андрэй, ось наши слухачы-гледачы, Дмітрый Константинович нагадывае про тое, як маскоўскі прафесор Валерый Салавей уже давно папярэджваў, што Пуцін мае намер перакінуць частку баевікоў з Донбасу, каб націснуць на Лукашэнку. Магчыма, гэта яны і ёсць, піша Дмітрый Константинович. Да, я прыгадываю такія словы Валерыя Салаўя, да яго, конечно, прагнозаў можна ставіцца даволі скептычна. Тым не менш, калі вярнуцца да самой версіі, сапраўды, што от мелі яны намер гэтыя затрыманыя нешта тут учыніць і паглядзець на тое, што адбываецца ў тых жа самых войску, сілавых структурах у Беларусі. Не адзін раз мы чулі пра тое, што тыя ж самыя сілавікі і вайсковыя афіцэры, можа быць, дзесьці там, ну, не ўсе, канешне, спяць і мараць пра расійскі ўзровень заробкаў. Мы ўсе ведаем пра тое, што беларускім войску, беларускай міліцыі, той же самай беларускай мовы няма.
не нясуць службу по-беларуску, яе там ввогуле, і тыя, хто служыў, наадварот кажуць пра тое, што як палітрукі расказваюць пра тых, хто вот фашыстаў, якія гавораць по-беларуску і да якіх трэба вот ставіцца як да ворагаў. Пры такой сістэме і плюс там пару мільёнаў, там наколькі там заплаціў там старшыні саўбезу, там начальніку генштаба, там яшчэ там, што Расія не знойдзе, і што мы маем? Вот прыйдуць, і можа і 30 чалавек накруціць пры такіх умовах, тут невядома, што могуць. Не, ну сапраўды 30 чалавек добра падрыхтаваных і рашуча настроеных, яны могуць накруціць шмат што. Але тое, што вы казалі, гэта насамрэч такі даўняя спрэчка паміж тым, шклянка напалову поўная ці яна напалову пустая. Можна марыць аб расійскім узроўні заробкаў, але гэта далёка не азначае, што людзі мараць аб тым, каб жыць у Расіі. Яны мараць насамрэч, яны незадаволеныя адносінамі дзяржавы і статусам сваім унутры гэтай дзяржавы. Таму што яны бачаць, што словы аб тым, што бяспека, нацыянальная бяспека, абарона, войска, гэта прэстыжна, вы там абараняеце, які вы малайцы, а потым яны дастаюць свой гаманец і бачаць там вецер. І тут ёсць такі дысананс паміж словамі афіцыйнага палітычнага кіраўніцтва і фактычным фінансаваннем сілавых структур. Все сілавыя структуры, ну амаль усе, акрамя прыдворных спецслужбаў, яны знаходзяцца ў стане вельмі жорсткага недафінансавання. Нават бегучая дзейнасць, яна ў лепшым выпадку фінансуецца на 75-85% адсоткаў, не кажучы ўжо пра капітальныя інвестыцыі. А другі момант вельмі значны, зноў-такі, ці вядзецца нейкае патрыятычнае выхаванне. Вядзецца савецкае патрыятычнае выхаванне, якое, безумоўна, ўжо мала каго уражвае. Але пры гэтым ёсць і вельмі сур'ёзныя і вельмі значныя парасткі беларусізацыі нават афіцыйнай ідэалогіі сілавых структураў, які нельга не заўважыць. Калі нехта бывае ў Менску, ці жыве ў Менску, можаце зайсці ў музей Міністэрства ўнутраных справаў, ён адкрыты, і калі я не памыляюся, бясплатна, паглядзець экспазіцыю. На жаль, у музей КДБ папасць, трапіць значна цяжэй, але там таксама, калі атрымалася, то можна было пабачыць, што беларускія спецслужбы вядуць сваю гісторыю з выведкі полацкага княства, праз Вялікае княства Літоўскае і гэтак далей. У вайсковай акадэміі таксама, в прынцыпе, фактар гісторыя, гэты перыяд гісторыі ВКЛаўскай, ён не адмінаецца і не замаўчваецца. То бок мы назіраем такую гібрыдную ідэалогію такого патрыятычнага выхавання, якая фактычна ўяўляе сабой вінегрэт, дзе ёсць і полачына, і ВКЛ, і Расійская імперыя, і Савецкі Саюз, і вайна в Афганістане, і дарагі Александр Григорович Лукашенко, дзякуючы якому сонце ўзыходзіць на ўсходзе і садзіцца на захадзе. І гэтак далей. Канешне, гэты мікс, ён, у прынцыпе, не, як бы гэта сказаць, па-расейску неудобна варімы. Але гэта, безумоўна, ўжо прагрэс у параўнанні з тым саўком, які быў напрыканцы, напрыклад, 90-х. Меняюцца людзі, меняюцца падыходы, у тым ліку ідэалагічнай працы. Але пакуль, канешне, я згодны з тым, што вельмі далёка менавіта да нацыянальнага выхавання кадраў у сілавых структурах, на жаль. Сергей, яшчэ адзін момант, які я хацеў бы вярнуцца. Вот глядзіце, учорашняе першае паведамленне, якое прайшло праз афіцыйныя СМІ, пра тое, што вот спіс людзей, колькі затрыманы і ўсё так далей, вот гэтая лічба, сюды прыехала 200 чалавек. І вот мне неяк дзіўна, і вот што, ну вот затрымалі гэтыя 30-33, а астатнія 167, вот как-то, і што? Вот нам трэба супакоіцца, ці іх затрыманне там прыхавалі на будучае, ці вот да чаго рыхтавацца? Увогуле нармальна, калі вот пра астатніх нічога не гавораць, ці адкуль, ці гэта лічба там выпадкова там дзе-то, ведаеце, набіралі тэксты, ускочыла? Ну, чакайце, до 9 жніўня яшчэ дастаткова часу.
Это ж у нас сериал, а не это самое выборы. Давно сериал. Так что чакаем далей. Но насамрэч не настолькі аптымістычна. Натуральна, прапаганда будзе это скарыстоўваць для закручвання гаек і інфармацыйнага ціску. Я здзіўлены, я так дапускаў варыянт, што сёння, калі запрашалі, Ярмошына запрашала кандыдатаў, то я баяўся, што як бы так ужо Ціханаўскую будуць паставіць пытанне, якія зняць. Ну, але ж пакуль што працягваецца, няма пакуль такой інфармацыі. На жаль, тыя вот чуткі, якія ходзяць, то яны не вельмі аптымістычныя надалей. Будзе яшчэ больш жорстка. Андрей, все ж таки вельмі цікава, як на ваш погляд далей будуць развівацца адносіны у гэтай сітуацыі з Расіяй, з Масквой. Вот нам тут піша наша глядачка, што толькі што глядзела расійскія СМІ, яны ўсе кажуць, што хлопцы былі там транзітам і ім няма нават чаго прад'явіць. Калі такая сітуацыя, вот што атрымліваецца? Канкрэтна такі вот удар у лоб, там, ці плевок у бок Москвы, там, Путіна, ці вот, і што далей? Ці это дамоўленасць была такая, што там, ребята, подкиньте нам тут вот такую сітуацыю, якую магла бы мне падчас выбарчай кампаніі дапамагчы? Не, ну, конечно, ніякай дамоўленасці не было, як вы сабе гэта уяўляеце. Лукашенко тэлефануе Пуціну і кажа: Володя, давай мы цябе вывалім у вайне, ты трошку тут пабудзеш пудзелам такім тыдзень-другі, ну, а потым адмыешся, не, ці все забудуць. Не, безумоўна, гэта адна з вельмі важных прыкметаў будучай ці ўжо адбываючайся эскалацыі беларуска-расійскіх палітычных адносінаў. Потому что Кремль, конечно, такие рэчы просто спусціць на тормозах не можа. Гэта пытанне захавання свайго твару. Але той же самы бок расейцы разумеюць, дзеля чаго гэта робіцца. Гэта робіцца дзеля спрашчэння Александру Лукашенку працэса захавання ўлады падчас выбараў, дзеля таго, каб павесіць всех сабак за магчымыя рэпрэсіі на расійскі фактар. Таму, як мне падаецца, і маё меркаванне такое, што адказ расійскага боку будзе пасля выбараў, ён будзе вельмі жорсткім. Гэта пытанне фармату гэтай жорсткасці. А пакуль Кремль будзе адмоўчвацца, каб разумеючы, што яго фактычна правакуюць на тое, каб даць такі жорсткі адказ, які потым будзе прададзены Захаду. Под старым наратывам, што калі вы, заходнікі, не хочаце мець стасункаў з Лукашенком у Беларусі, вы будете мець у Беларусі стасункі з Путіным. І якое зло для вас меншае. Відавочна, Кремль не хоча гуляць у гэтую гульню, таму яны будуць адмоўчвацца, і нейкіх афіцыйных рэакцыяў мы наўрад ці пабачым. Але вось там колькі 12 як мінімум чалавек, якія знаходзяцца ў базе міратворца. Сергей, наколькі, як вы лічыце, рэальна, што на патрабаванне з Украіны іх выдадуць Украіны для таго, каб там іх судзілі за удзел у баявых дзеяннях на ўсходзе Украіны? Да, зараз это самае прэзідэнтам удалося як бы так дамовіцца, і прычым нягласна прынята як бы так некалькі пунктаў. Больш таго, я быў вельмі здзіўлены, што нават я тут перыядычна спрабую чарговы раз як бы раскатухаць украінцаў наконт беларуска-украінскага саюзу. І зараз як бы так пачаліся, праводзілі мы кансультацыі на эту тэму з некаторымі ўрадоўцамі Украіны. Так вот некаторыя тлумачаць, што пасля гэтых дамоўленасцяў апошніх паміж Зеленскім і Лукашенкам, як бы так, пытанне беларуска-украінскай інтэграцыі — это ледь не пагроза, экстрэмісцкая пагроза. Я быў шалёна здзіўлены. Я кажу: слухайце, а прапаганда беларуска-расійскага саюза — это не ёсць экстрэмізм, не? Так вот, такое негласна сілавым структурам украінскім спушчана такая інфармацыя, што не можна. Яны рэальна баяцца як бы так
беларускія сілавыя ведомства як бы доўга, відаць, это самае не ведаючыя падачы палохалі, што з Украіны могуць прыехаць тут нейкія баевікі. У Украіне такую работу ніхто не вядзе, і больш таго, по маёй інфармацыі, як бы іхнія сілавікі таксама прасякаюць, каб не было такіх ніякіх памкненняў. То бок я да чаго? Я не выключаю, што дасягнутыя дамоўленасці паміж Зеленскім і Лукашэнкам могуць украінцы паспрабаваць як бы запрасіць. І я не здзіўлюся, калі беларусы такі выйдуць. Ну і на заканчэнне пытанне да абодвух коротка. Андрэй, першы, калі ласка, як вы лічыце, ўсё ж таки вот да прыкладу тая ж самая справа белага легіёна скончылася нічым, да суда не дайшло, усіх затрыманых выпусцілі і ўсё без усяляка выстаўлення абвінавачання. Тут будзе тое ж самае ці пабачым судовае разбіральніцтва? Я пакуль не готов адказваць на такое пытанне. Сергей? Паглядзім, што у маім разуменні это толькі вот это нам прадэманстравалі як бы так першую серыю. Я трошку здзіўлены, што яна неяк рана, бо ўсё ж таки до 9 жніўня яшчэ амаль 2 тыдні. Так што будзем глядзець. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі былі стваральнік белага легіёна Сергей Бульба і кіраўнік аналітычнага праекта Беларусь Security Blog Андрэй Паротнікаў. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.